Развіццю жывёлагадоўлі ў вобласці надаюць асаблівую увагу. Толькі сёлета ў эксплуатацыю увялі звыш 30 новых малочна-таварных ферм. Паляпшаюцца умовы, расце якасць гатовага прадукту. Не апошнюю ролю адводзяць і павышэнню прафесійнага ўзроўню работнікаў жывёлагадоўчай галіны, у ліку якіх і спецыялісты па штучным асемяненні. Сёлета вобласць прымае ў сябе рэспубліканскі конкурс майстэрства работнікаў па штучным асемяненні. У Брэсцкі раён з'ехаліся звыш 60 спецыялістаў з усёй краіны. Тэхнікі і асемінатары, зоотэхнікі-селекцыянеры, урачы-гинекологи. Успех данного мероприятия показать мастерство данных специалистов, от которых зависит в целом работа отрасли животноводства. Здесь и выведение новых пород, и здоровые породы, и высокопродуктивные, а это качество и количество мясной продукции, молочной продукции. И этот конкурс значим для всей республики. У праграме тэарэтычныя і практычныя этапы. Спачатку тэставыя заданні, далей практыка. Па-першае, уменне арганізаваць сваё працоўнае месца і вызначыць якасць семені пад мікраскопам. Пасля непасрэдная работа на ферме открытого акционерного товариства Остромечево. Готовились, в принципе, работа ежедневная, мы все знакомы с ней. Да, присутствует немножко волнения, не без этого, но показываем свои знания. Оператором по искусственному осеменению работаю более 15 лет. Работа нравится, да, работа нелегкая, ответственная работа. Но это у нас ежедневная. Люблю животных, училась в Витебской академии. Училась, значит, люблю свою работу. Все модернизируется. У нас теперь требует больший выход, эффективность оплодотворения. За это нам денежки платят. Конечно, все современно, технологии меняются. И мы растем, учимся. Лепшыя вызначаюць у некалькіх намінацыях сярод спецыялістаў, звенняў і раённых груп. У якасці ўзнагародаў дыпломы і грашовыя прэміі. А яшчэ конкурс – гэта магчымасць абмену вопытам з калегамі для таго, каб зрабіць сваю работу яшчэ больш якаснай. А расці ёсць куды. Па выніках мінулага года ў краіне нарыхтавалі 7 мільёнаў 200 тысяч тонн малака. За бліжэйшыя 5 год гэты паказчык плануецца павялічыць яшчэ на 2 мільёны. Толькі малочкі за мяжу экспартуюцца до 64%. По итогам 7 месяцев этого года у нас уже 101 страна, в которой представлена Республика Беларусь. Более 10 стран мы в этом году добавили. Мы входим в топовые позиции по экспорту масла сливочного, творога, сыра, других позиций, мясного ряда. А это все заслуга этих людей, которые начинают с осеменения животного. Евгений Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».